Проект распавядае пра дэталі найбуйнейшай наступальнай аперацыі Вялікай Айчыннай вайны. З 2020 года аперацыйная экспазіцыя наведала Мінск, Віцебск, Магілёў і іншыя гарады краіны. Для Гомеля гэта тэма мае асаблівае значэнне. З гісторыяй абласнога цэнтра цесна звязана імя маршала Канстанціна Ракасоўскага. Менавіта ён камандаваў першым беларускім фронтам і адыграў ключавую ролю ў вызваленні рэгіёна. Операция, как вы знаете, она зародилась в Гомельской области, в Светлогорском районе, и там были собраны со всех источников, со всех исторических музеев фотографии на реальных событиях этой операции. А уже непосредственно на материале этого альбома была и организована передвижная выставка, которая представлена сейчас гражданам нашего Гомеля. Экспазіцыя адкрыта для ўсіх жадаючых у будынку чыгуначнага вакзала. Зусім хутка менавіта гэтая выстава сустрэне ўдзельнікаў знакавага беларуска-расійскага праекта «Цягнік памяці».